Добрый дзень, правяраем яшчэ ўсё, правяраю гук. У мяне яшчэ прадпрагляда няма. Вітаю ўсіх, вітаю. Сёння ў нас Death Stranding другі. Магчыма, сёння канцоўка. Момант. Магчыма, сёння канцоўка, яшчэ не факт, далёка не факт. Мы блізка дзесьці да канца гульні, прям набліжаемся вельмі. Так, зараз я чатку пачакайце, я бачу, што вы там пішаце, але што ўвогуле ёсць хто? Але я пакуль прадпрагляд сабе не адчыніў. Так, вось прадпрагляд запускаецца. Магчыма, сёння да канцоўкі дойдзем. Вітаю Тэнчык, вітаю Рэгана, вітаю усіх. А нават тых, хто будзе глядзець гэта на запісу. Магчыма, сёння дабяремся да канцоўкі. Не ўпэўнены, таму што падаецца яшчэ даволі вялікі кавалак павінен быць. Поўнасцю з Хіксам раскрывае як бы канцоўку, скажем так, Хікса, таму што мы плюс-мінус пачынаем закрываць як бы сюжэтныя кавалкі і яно ідзе даволі хутка. Падзеі адбываюцца проста рэгулярна. Ну, для Death Stranding другога гэта ўвогуле, ну, для першага гэта, в прынцыпе, чакана, пад канец яны скончваюць як бы рэчы, але я думаю, яшчэ і эпілог будзе, і яшчэ што-небудзь, і ў выніку мы, можа быць, у катсцэнах правядзем, можа быць, сёння ўвесь дзень. Але яшчэ наверх, я папераджу адразу для тых, хто глядзіць, у любы момант могуць прыйсці пераўсталёўваць гэтыя самыя лічыльнікі вады, по-моему, вады альбо электрычнасці. Не памятаю дакладна. Лічыльнікі, карацей, нейкія там перастаўляць, і гэта могуць прыйсці ў любы момант, і ў нас будзе перапынак, я не ведаю, можа на 10-15 хвілін. Вельмі раптоўна ў любы момант і абсалютна нават не ў тэму, таму рыхтуйцеся да гэтага. Вітаю, Прубай. Які стак працы мяне працягвае душыць? Ну, вы бачы, Рэгана, мы ўжо прям блізка, я бы хацеў скончыць. Нават калі сёння не скончым, то мы будзем скончваць у панядзелак, і я планую зрабіць некалькі стрымоў. Ну, мы яшчэ пагуляем у Death Stranding, таму што я жадаю на 5 паразганяць персонажаў. Хаця бы на 4 большасць з іх. Ось, я же такое жадаю паспрабаваць. Рабіць буду гэта магчыма на стрымах, магчыма не на стрымах. Я не ведаю, як, ну просто я разумею, што некаторым зусім не цікава, некаторым цікава галоўная сюжэтка, і там мы ўжо вырашым. Вось, давайте, дарэчы, буду гульню запускаць. Вось. Камусьці зусім не цікава дадатковыя квесцікі, вось, усё цікава. Вось, камусьці ўвогуле не цікавы Death Stranding, я як бы таксама разумею гэтых гледачоў, і мне поўнае паразуменне, таму што гульня, яна клёвая, кайфовая. Мне больш за ўсё падабаецца канкрэтны геймплей. Вось. Усе DLC. Вітаю, Камаз. Ну, калі ёсць. Не, насамрэч няма яшчэ пакуль DLC, і, падаецца, не чакаецца. Наколькі мне вядома, давайте яшчэ мікрафон. Мікрафон кожны дзень увогуле ў розным месцы стаіць, таму гук паміж стрымамі, я ўпэўнены, гук паміж стрымамі адрозніваецца даволі моцна, таму што мікрафон кожны раз усталёўваю па-новай, ён абдзе, ну, то бок ён неяк накіраваны па-рознаму. Зусім нестабільна атрымліваецца. Так, гарбуза-каточак. Ну, гарбуза-каточка мы пакуль не бачылі. Давайте тады на выхад. У нас, давайте... не, пакуль мяне не зацягнула гульня, просто зараз, калі пачынаецца, то пачынаецца адразу, там нешта адбываецца на працягу кожных 50 хвілін. Мала ли зараз таксама так будзе. Мы зараз знаходзімся ў Мексіцы, мы вярнуліся, таму што нам патрэбна дабрацца да свайго сховішча, то бок да самага пачатку гульні, вось сюды. Нам патрэбна туды вярнуцца і забраць адтуль лаўца сноў. Дзякуючы яму можна прасачыць за Хіксам. Мы не можам ніяк трапіць, нават не за ім, а я, дарэчы, не зусім зразумеў, яны спрабуюць тыпу дабрацца да... дзіўная сітуацыя. Навошта ён для Амеліі патрэбны, але, можа, ён звязвае настолькі звязаны з Хіксам, што ўжо як бы ім можна скарыстацца. Вельмі я трошкі не зразумеў гэтага моманта. Варта было б пераглядзець, што яны казалі учора. Ось, таму што я зараз такі думаю, і гэта неяк не спалучаецца. Ну ладно, у любом выпадку, план у персонажаў такі: трэба спыніць Хікса, так, агульна, а яны спрабуюць спыніць Хікса. Выратаваць Tomorrow, і, магчыма, яшчэ адзін выхад смерці, новы гэты самы, як ён, extinction, фактар вымірання яшчэ адзін спыніць, які, магчыма, будзе з яго атрымаецца з Tomorrow. Вось.
Прыкладна такі план, так што круг першы дабрацца да свайго сховішча, забраць лаўца асноў, а далей мы ўжо паглядзім. Я зараз пагляджу, што ў нас па рыштунку. Раз уж мы тут. Гітара ў нас з сабою, так што хаця бы яна ёсць. І ўсё гэта амаль дакладна пастка. 100%. Хікс бы не рабіў гэта настолькі відавочна. Ён разлічвае, што сам пойдзе за ім. Гэта прям не трэба тут нешта. Гэта не такая складаная загадка, як там з Чарлі, напрыклад. Я до канца не верыў у тое, што Чарлі гэта будзе Дэдман. Ось, до самага канца. Ну, як бы, то бок, магчымасць разглядалася, але упэўненасці нават і блізка не было. Сам цяпер Барт... Так, у нас зараз электрагітара ёсць. Электрагітара, якая страляе з кулямёта і што там, энергетычныя разряды робіць. І можа перасоўвацца нават на пляж. Так, у нас машинган ёсць першага ўзроўня. Гэта лухта. Давайте заменім на што-небудзь іншае. Я перапрацую зброю. Ось, машинган першага ўзроўня можа ісці нахрен. Бола я таксама не ўпэўнены, што яна ўвогуле тут будзе карысная, але пакінем, мала лі. Правильно? Пакет з крывёю ўжо пусты. Мы замест яго іншы зробім. Ну, звязаць Хікса. Я не думаю, я думаю, пры бойцы з Хіксам мы будзем зноў на пляжы, і пляж, ён усё ж такі не прапусціць большасць рыштунка. Мне падаецца, толькі гэтая гітара ў нас і будзе. Шчыра, я не вельмі ўпэўнены, што варта гітару браць. А што, калі я не вазьму гітару? Мне сказалі ўзяць гітару, але я ж не павінен гэтага рабіць. Гэта ж не частка квеста. Блин, моя бола развалилась. Слухайте, давайте нахрен кинем болу. Потому что она амаль развалилась и так. Шестиструнный самурай. Угу. Я літаральна гітарай біцца магу яшчэ. Яе бліжняя танка ёсць моцная. Я першы час, калі у яго кідаць трэба было пакункі, падкралася і звязала. Сур'ёзна? Просто ў мяне ён заўважаў мяне, прям неважно, ты высоўваешься, і адразу ён бачыць цябе. Вітаю, Оч Потейта. Мы цябе тут схаваем, усё добра. Так, па-па-па-па-пам. Давайте машинган возьмем. Машинган довольно эффективная штука. Давайте все ж таки болу зробим. Коли нам трапятся просто люди по дороге, то мы можем людей звязать. Ну, как бы на нас не нападали. Так. Пакет з крывёю хотел яшчэ зрабіць. Ось. Где он там? Я на самом початку. Мне показывает, быццам бы их 5. Ну так, их 5 и есть. Ну все, давайте яшчэ 2. Гранат может быть. У нас попадается яшчэ место для гранат засталося. Давайте, из-за того, что у нас была помылка, у нас давно не было гранат для закопу этих самых покемонов, я возьму одну, на усяляки. Стал с гранату я позбавлюся увогуле, потому что зараз я не думаю, что она мне спотребится. Стан граната, нехай буде. И кровавая давайте граната, нехай буде. Есть. Стелс гранату выкинем. Так, это покуль загрузим так. Где наша? Стелс граната. Голограната. Галаграната. Калі ён рабіў перазарадку, я ўвогуле не столькі кідалася, колькі ў гэтыя моманты падбягала і грузам лупашыла. Ну я прям закидываў. Ну ён, як толькі ён адстрэльваўся, ён скончыў, я адразу кідаў груз і бег да яго. І ўсё. Ну тыпу, рабіў, як гуля мне сказала рабіць, я так і рабіў. І перамог. Конечно, бойка з ім файная, калі яны ў смале на палоў там тырчаць і просто фігачыцца. У тебе Mortal Kombat раптоўны. Я же сюды без... Пачакайце-ка, я сюды просто на сваіх дваіх прыйшоў, так?
Я уже не памятаю. Ну, ладно, давайте на своих двоих уж дойдем. Пиццу взял. Добро. Так, есть. Боевая пицца со мною. У твар яму доставим яе. Цікава, калі ён пракаментуе гэта. Сумняваюся шчыра. Думаю, сумняваюся, але жартик атрымаўся б. Ставим основной миссией зараз нам доставить пиццу Хиксу, карацей, у твар. У идеале. Калі гульня дазволіць такое. Нешта мне падказвае, што не дазволіць, таму што зноў жа, я думаю, бойка будзе у гэтым самым на пляжу, а на пляжу мне хутчэй за ўсё рыштунка не будзе. Кайфовы каментары. Праходзіў міма, сам такі прыпыніўся, трошкі азірнуўся, такі, ну окей, як скажаш. Гэта хітры план Хікса, каб бясплатна паесці піцы. Ну глядзі, я збіраюся даставіць яму гумовую піцу ў твар. Я не думаю, што яму спадабаецца. Так, груз дадаткова не бяром, бо нас увогуле халяра ведае, куды нас закіне. Дарэчы, нагадваю, нябёсы зараз акіян. Кайфова вельмі. У нас на зямлі, калі пабачыць, вось як ад вады вось гэтае адлюстраванне, я забыўся, як гэтыя штукі называюцца. Калі ведаеце, калі на дне такія розныя блікі, вось цікавыя, вось у іх нават назва ёсць. Fragile is still suffering from the effects of jump shock. Nevertheless, we can't do this without her assistance. She'll lead the way by identifying the specific beach we need to reach. All doom sufferers aboard the ship will then harness their powers to help perform the jump and reduce the strain on her as much as possible. Now, while it's true that Fragile and Higgs are no strangers to one another, the success of this jump ultimately hinges on the strength of the connection between her and you. It needs to be unbreakable. You and Fragile must ensure your Ka and Ha are linked by a connection that will withstand any and all strain. Пачвара Хікса, агрэсіўна лайкаем яму фотачкі Лу. Дарэчы, смайлік у Хікса, бачыце, вось такі? Дзесьці я яго бачыў яшчэ ў гульне. Вось такі вось канкрэтна так выглядаючы. Тыпу 2Х па палосачкамі і ўнізе проста палоска. Ён дзесьці яшчэ ўзнікаў. Агрэсіўна пралайкалі. Зноў жа, Хікс мог зрабіць фота і, падаецца, мімо прайшоў, не? Не, нормально. Мне падаецца, Хікс фота мог зрабіць раней і проста сысці ўжо. Яго там няма. Ён мог гэта зрабіць калі заўгодна ў гэтым сховішчы. Это якраз таки тое сховішча, куды мы ідзем зараз. Войны ў сацсетках выйшлі на новы ўзровень. Так. Death Stranding гэта само па сабе гульнявая сацсетка. Ідэя ўвогуле ўзялась, тыпу зрабіць... Кадзема даволі любіць сацсеткі, і ён, па сутнасці, зрабіў гульню сацсетку. Ось. О, не упасть. Лесвицу давайте додатковую возьмем с собой. Я вось не ведаю, будуць паблізу ворагі ці не?
и до конца не выполнена. А стена тут есть? Ну, ты можешь постить у себя у соцсеточках. Что есть? Тут есть и соцсетка еще своя. Рокетбокс забираем. Блин, давай сам. Удалось. Ёсць верагоднасць мне вельмі актыўна блочыць апошнім часам Death Stranding з сваімі трэкамі дэстрэндзінаўскімі гэтымі. Ну, вось яно як бы блочыць гук, яно нават на Ютубе ўжо ўсё больш і больш актыўна рэагуе. Ось пакуль нічога такога, заблакавала там у некалькіх рэгіёнах не вельмі важных. Заблакавала некаторыя стрымы. Я спадзяюся, што на Беларусі гэта распаўсюджвацца не будзе, але на Ютубе у вас ёсць верагоднасць пэўная, што вам не будзе паказвацца нейкія відосы у серыі стрымоў. Так што сачыце за нумарамі, таму што прям усе нумары, усе стрымы выкладзеныя па нумарах. Спадзяюся, там вам усё бачна. Это я больш кажу нават не для тых, хто глядзіць зараз на Твічы, а для тых, хто глядзіць гэта ў запісу, то ведаеце, што такое ёсць. Можа быць, вы будете губляць частку. Але там падаецца толькі адна краіна. Так што нічога дрэннага. Адна-дзве там, па-мойму. Ну, калі мы там гэтых байцоў абышлі зараз, я чаго хаваўся, там невялікая групоўка, яны не тое, каб там небяспечная альбо што, яны даволі простыя. Просто бойка мне зараз і не патрэбна зусім. А маё сховішча ўвогуле там. Ось, просто абысці, каб не было канфліктам. Амаль прыйшлі. А, не, я трохі памыліўся. Я падумаў, што вось за гэтым рогам будзе. Зараз яшчэ што-небудзь вылезе, бо мы ўсё бліжэй і бліжэй. Во, вось я думаў, што мы якраз такі мімо гэтай скалы праходзім. Дарэчы, мне цікава. Нельга так. Я просто думаў, можа быць, можна паспрабаваць пагушкаць лу. Ну, такая кнопка можа быць ёсць. Не, такой кнопкі нават няма.
павінна ўжо нават быць бачна гэты самы бункер адсюль. Ён, канешне, за галаграмай. Там трошки бачна, там, дзе скала скончваецца пад ёю. Зноў Хікс. А што гушкаць, нават бібіпода няма. Не, ну мала ли такая магчымасць ёсць. Я ж не ведаю. Зноў агрэсіўна лайкаем гэта самае Хікса. Паведамленне. Ворагаў не бачна. Ціха. Што нават дзіўна. Наконт, магчыма, гэта пастка ад Хікса. Хікс літаральна лайкае, ну, гэта саме дасылае фоткі з сховішча, у якое мы ідзем. Ты просто лайкаешь, она там уже дату вяселля абірае. Ды нахрен ён ідзе. Што, дарэчы, у тэрмінале ў мяне цікава ёсць. Тут нават рэсурсы пэўныя ёсць. Можа быць, нешта ў сховішча, не? Не, ў сховішча ні халеры няма. Ну ладно. Блин, яшчэ дасылаю. Зноў жа кажу, ён можа быць не тут. Ён можа дасылаць, так. Сэм, гэта я, Хікс. Твоё жыццё ў гэтым сховішчы. Да гэта ён, дарэчы, ад свайго імя не дасылаў паведамленне. Можна пераматаць на пачатак? Я не прачытаў. Просто няма чамусьці разгарнуць. Так. Жыццё ў гэтым сховішчы. Яно ўсё мінулым. Дай божухна. Мне просто не вельмі бачна асюль, і яно яшчэ вельмі хутка праліствае ўніз. Так, я зараз хуценька прачытаю. Ну, про сябе, а потом распавяду. Так, апошні сказ літаральна прачытаў. Просто, звычайна, разгарнуць не хапае, каб спакойна пачытаць. Ну добра, карацей, нічога такога, ён просто кпіць над самым. Вось, ён хакнуў тэрмінал, адкрыў сховішча. Не тэрмінал, нават праз хіральную сеть. Паспадаць людска прачытаць. Ён, дарэчы, яго носіць. Хата, дарэчы, ў парадак праведзеная. Дарэчы, я забыўся за сама ў душ схадзіць, калі мы ў сховішчы былі папярэднім. Падаецца, таму што вось гэты бруд, які на ім, ён не павінен быць, мы ж не змагаліся нічога. Гэта месца было поўнасцю разнесена, і сам пасля гэтага не прыводзіў у парадак нічога. Як гэта магчыма? Як нахрен гэта галаграма, гэта не можа быць рэальнасцю. That belongs to you, doesn't it? I doubt that it held any meaning for Amelie. Там фото з жонкай. Is that? It's Bridget. Amelie. Yes, this photo of Amelie, or Bridget,
should serve as a tie to the kipu she wore, meaning we should be able to use it to connect to the kipu in Higgs's possession as well. А, я зразумеў зараз іх логіку. This is exactly what we need, Sam. Я зразумеў. Логіка такая. Яны жадаюць атрымаць кіпу... Яны спрабуюць знайсці Хіггса па кіпу, які належаў Эмілі. Кіпу гэта такая вось падвеска гэтая залацістая, якая на Хіггсе. Яна належала Эмілі. Вось. Але знайсці Хіггса, каб, ну, вось знайсці Хіггса, нам патрэбна нейкія, што ў яго ёсць. І на ім апранута якраз такі кіпу. Ён забраў яе ў Эмілі. То бок, па сутнасці, яго мы можам прасачыць за ім праз гэтую кіпу, проста нам патрэбна яшчэ нейкі масточак паміж штосьці, што аб'ядноўвае Сэма з Эмілі. Вось. Каб можна было праскакаць. Хіггс застаўся на якім беразе? Ён застаўся на нейкім беразе. Я не памятаю дакладна на якім Эмілі яго зачыніла. Яна адрэзала гэты бераг адусюль. Вось у гэтым была ідэя, наколькі я памятаю. Які дакладна, я не памятаю, я не магу сказаць. Оп. Усё, гэта проста ўспаміны, бачыце, гэта нават не голограма, гэта проста ўспаміны. Яно ўсё яшчэ месца знішчанае ўшчэнт. Sam, with what you've found, we should Я скіпнуў усе іншыя ўспаміны ў пакоі. Блін, ну, вы бачыце, я першае, што пабачыў, то і тыркнуў. Я гэта не наўмысна. Я калі б ведаў, то тады бы зрабіў па-іншаму. Я люблю глядзець увесь контент, але, ну, гульня мне так зрабіла. Гэта першае, што мне прыйшло ў галаву, я зайшоў на кухню, і вось, ласка. Там Лу была? Так, там Лу была. Я толькі не кранаў Лу, таму што я, ну, гэта настолькі жудасна на гэта ўсё глядзець. Isn't going to go down without a fight, Sam. Do whatever it takes to save tomorrow. А я магу зараз зайсці? Ну, гэта хутчэй ўсё немагчыма, там хутчэй ўсё зачынілася, правильно? Ну так, там зачынена. Я... Зараз, пачакайце-ка. Чихнул. Карацей, не, ну я не могу, гульня так просто мяне подставила. Я як бы, что я з гэтым зраблю? По сутнасці у нас усё ёсць, давайте ісці у свой пакой. Перезагрузиться? Давайте паглядзім. Але хутчэй за ўсё захаванне аўтаматычнае пасля гэтага адбудзецца, не перад гэтым. Адразу шмат песень, таму што у нас доўгае падарожжа было. Автоматом удушную закинуло. Давайте зараз погляджу, ці мені заховал где-нибудь. А, ну зараз. Вестик. Так, калі глядзець
на наші кому система, правильно? Апошнє захавання. Або просто захавання. Я не бачу, що там відбувається. А, гэта перед Магелланом на выходе. Вось перед бункером. Давайте яго. Это вось літаральна перед заходом у бункер. Давайте зноў пераграем гэты момант. Давайте іншыя ўспаміны паглядзім. Ты могу штосьці, не? Гульня трошки нязграбна у моманце, ну, у закрытых пакоях, калі яны не здаравенныя. Ну, гэта зразумела, яна так зроблена. Вось яна пад адкрытую прастору. Мой, правда, лепей было бы не крайне старое. Мне такая ж, я не вельмі, мне настолькі гэта жудасна на гэта было глядзець, што мне было бы балюча. Ну, типу, я не ведаю. Ну вось, ён пераклаў Лу, а там медведзяня. І вось яшчэ Лу. А, вось яшчэ Лу. О, гэты момант з трэйлера. Пачакайце, ён быў у пачатку гульні? Падаецца, быў у пачатку гульні. Я не памятаю. Просто я памятаю, што ў трэйлеры быў гэты момант з гэтай лялькай. Ну, не лялькай, цацкай. Ось, я просто не памятаю, ці быў ён у пачатку, ці не. Так, быў. А дзе яшчэ Лу? Я уже просто оглядаю пакой. Ну, мне падаецца ўсё. Гэта апошняе было. Каля дзвяры? Да каля дзвяры ўжо было. Ну, мы ўжо бралі. That belongs to Воспомин. you, doesn't it? I doubt that it held any meaning for Amelie. Там, дзе ён па тыпу ўзрост правяраў. Ну, дзе ты лапкі. Вітаю. Вітаю усіх. Вітанкі, Міхаць Гареза, вітанкі, ой, ну. Probably. Yes, На дізмантл відправляється 1000. Дякую, Еріка. should serve as a tie to the kipu she wore, meaning we should be able to use it to
connect to the Kipo in Higgs's possession as well. І на Вінблоуна яшчэ 1000. Exactly what we need, Sam. Ось насамрэч хата поўнасцю разбурана і там просто ні халеры няма. Sam, with what you've found, we should be able to determine which beach Higgs ran off to. Hurry back to the ship. It's time we took... Ладно, я... Скріншотик треба було робити у інший момент. Там, коли він виходив, доволі кайфовий кадр. Without a fight, Sam. Do whatever it takes to save tomorrow. Для тих, хто не ну, там, долучився тільки зараз, або по агульних подіях. Ми в ендгеймі, а у нас зараз, магчыма, сьогодні буде канцовка гульні. Магчыма яшчэ, і ёсць такі фактар, што нам перашкодзяць у гэтым і прыйдуць тут лічнікі мяняць, лічыльнікі. І я не ўпэўнены, які момант гэта можа здарыцца, гэта можа адбыцца ў любы момант. У нас агульна па сюжэце мы зараз спрабуем дабрацца да Хіггса, то бок галоўнага антаганіста гульні, таму што ён скраў у нас нашу дачку Tomorrow. Вось, і мы спрабуем да якраз такі туды і адправіцца за ёй. Now displaying your current Porter grade. Не пытайцеся, адкуль у Сэма яшчэ адна дачка. Я не ўпэўнены, колькі дачок у Сэма. Я ведаю, што яна як мінімум адна. Магчыма, 2, але яшчэ ёсць верагоднасць, што іх 3. У нас пакуль спалучэння не хапае. Ну, па тыпу... HV Magellan can get underway at any time, but we'll need everyone to work together to make it happen. When you're ready to depart, come and join us on the bridge. Sam, when you come to the bridge, be sure to bring your BB pod with you. We have to pray it still has a strong connection to Amelie. Ад 1 до 3. Так, прыкладна ў гэтым дыяпазоне. Справа ў тым, што мы не ведаем, ёсць верагоднасць, што высокая верагоднасць, што некаторыя з іх з'яўляюцца адным і тым жа чалавекам. Просто нам гульня пакуль не дала прамых адказаў, так ли гэта. It's time to go, Sam. Tomorrow's going to be fine. Так, нават уже нельга з Долманам паразмаўляць. Бібіпод я ўзяць прямо зараз не магу. А хто ў Tomorrow маці? Калі яны не памыліліся, то бок іншыя персанажы, і яны упэўнены, ну і гэта праўда, што яна просто вырашчаны дзіцёнак Сэма, то тады гэта пытанне, ну хто рэальна маці. Калі гэта Лу, то мы ведаем, ну калі яна Лу, то мы ведаем, хто гэта. Таму што хутчэй за ўсё яна тады нарадзілася ў Войдаунце, калі жонка памёрла, а Лу выкінула на берег. Лу 1, як мы адзначылі. Але шчыра, мне падаецца, гэта ўсё адна Лу. Прям усё гэта адна Лу. І парадак дзеянняў прыкладна такі. У нас была дачка ад Люсі. Вось, у Сэма была дачка ад Люсі. Яна не нарадзілася. Ну, яе выратавалі нейкім чынам перад гэтым самым, перад войдаутам ад жонкі. Ну, забралі. І яна выжыла. Вось, у выніку. Яе памясцілі ў BB-под, таму што яна магла быць яна магла быць, скажем так, асновай для... Ну, яна ж была суперважная. Яна магла быць цэнтрам для ўсёй сеці UCA.
так, і таму яе маглі захаваць, ну, просто ратаваць яе канкрэтна, і гэта магло б быць асноўным як бы прынцыпам. Каб гэтага не здарылася і не ахвяраваць ёй, Эмілі вырашае выратаваць Лу і пакласці схаваць у бібіподзе. Яна хавае ў бібіподзе, і мы атрымліваем BB-28, то бок Лу ў руках у Сэма. Я думаю, Эмілі яшчэ і спецыяльна выдала канкрэтна Лу для Сэма. Вось. І вось оно працягваецца далей. Тут мы даходзім да моманта, дзе мы зараз, то бок пачатак другой частцы, і калі гэтая Фрэджайл спрабуе выратаваць Лу, яна ўсё ж такі закідвае яе на бераг. Я не ведаю, што бачыла Фрэджайл. Я не ўпэўнены, што дакладна адбылося ў гэты момант. Гэты самы Хікс упэўнены, што Лу памёрла. Вось, а насамрэч, ну, Лу апынулася на беразе. А на беразе з-за таго, што ідзе па-іншаму час, яна магла правесці ўсё сваё дзяцінства на беразе. І ў выніку бераг, на які яе выкінула, гэта на бераг Нілваны, таму што Нілвана звязаны з ёй. Ён мае дачыненне да Люсі, ён мае дачыненне да самой Лу. І ён вельмі жадаў абараніць яе. Памятаеце словы Нілваны аб тым, што абарані Лу? Вось. І хутчэй за ўсё гэта Tomorrow. І вось потым мы забіраем Tomorrow з пляжа Нілваны. Вось такі ланцужок як бы падзей. Мне падаецца, гэта працуе, пакуль нішто не кажа, што гэта не можа быць магчымым, але гэта можа быць 3 розных дзіцёнка. Абсалютна. Так. Сюжетны твіст. Іх 7 Беласнежка і 7 гномаў. Гэта насамрэч самі яго дачкі. Так. І яе выхавалі крабікі. Хутчэй так. Я выбачаюся, пра Хобіта не вельмі зразумеў, а ў сэнсе вырашыў паціху змяніць Драка на Смауга. Урбай, ты займаешся перакладам Хобіта? Я, можа, прапусціў, я, можа, тупаваты і забыўся пра гэта. Лу Бібі дасталася Сэму ад іншага Портера, калі той загінуў. Так. Але адправілі яго на місію разам з Сэмом. Памятае, ён ад Портера дастаўся? Так. Але ведаеце, што яму сказалі? Такі, ну ладно, пакінь гэтага Бібі сабе. Вось што яны сказалі яму. Калі ён атрымаў сабе бібіпод, ну, ён узяў яго часова, ну, просто прям зараз у экстрэннай сітуацыі. Але яму потым такія, не, забірай. Вось яе канкрэтна забірай. Не іншы нейкі бібіпод, а вось гэты. Так, ну тады хоць зразумела, адкуль Tomorrow на беразе Ніла. Ён яе бараніў. Так, гэта мае сэнс. Не, вычытваю стары сканаваны тэкст з флібусты, там вельмі шмат памылак. Ага, зразумеў. То бок ты проста рэдактурай займаешся? Ну, як проста. Ну, рэдактура ўсё ж такі складана. Не такая простая рэч, як я думаў. Я зараз разумею, што не калер не проста. Ладно, давайте, у нас сам гатовы, да, пайшлі далей кацаны глядзець. Каточек. Бачите? Злева там. Это прям, я не ведаю. Everybody ready? Concentrate and focus your powers. For the sake of the future, we must all come together. Про ручки, до речі, так і не потлумачили. And a gateway to the good. All hands, brace for launch. Engaging tar ballast pumps. DHV Magellan, ready to dive. Все равно не падабаецца, он Крыфа забіў. Не то, як ён нам падабаецца. Я думаю, што Дай Хардман больш мае сувязі з Сэмам, больш цёпла ставіцца да Сэма, чым Сэм да яго.
О, давно до гэтага шло. А, як яна тут? Як Локне з ім'ю. З імі Локна увесь час була? Чекайте, а гэта хто быў? Сын Тармана? А, гэта сын Тармана. Не пазнаў. Ну як? Удало скокнули? Fragile. Fragile. Discharging tar ballast tanks. DHV Magellan surfacing. Get us airborne, on the double. Attention all hands. Prepare for flight mode. Brace yourselves. Souls stranded in this place, bound to 8 paths to create this singular beach. So this is where Higgs is. I'm activating the hologram. Look. Zooming in. Tomorrow. Multiple BTs approaching. Stand by and prepare for battle. Please, Sam. It has to be you. You have to be the one to finish it. Take the guitar with you. It's the perfect weapon for a place like this. It draws in corallium from the surrounding air and converts it into energy. Here on the beach, it should pretty much work indefinitely. Sam, take me as well. I
can serve as a communicator. We'll take care of things here. Get to it, Sam. Be careful. And remember, I'll always be with you. Fragile. Лінійка, як же кайфово, а? Я просто візуально так сприймаю гэта і прям. Battle stations! Charlie, activate battle mode. Release transport. Deploy cannons. Screens, activate. Okay. Ready to give them hell? Я не думаю, что прям необходимость была одразу залпом почать и все. Magellan is going to act as bait for all the BTs. We'll take advantage of that to head to the beach, where we'll hopefully find tomorrow waiting for us. Higgs too, of course. This will be a golden opportunity for you two to settle your differences. Вау. We're running out of time! Full power to the engine! They're everywhere! Whoa! I'm back, baby. We have more BTs closing in. There's so many of them! Super giant BTs below. Гэта я памятаю, у катсценах было, ну, у трейлера. Я шчыра думаў, што гэта раней у гульні адбудзецца, а не прям пад самы канец. Это ж жорстко, конечно. Я так разумею, што Эйпек кантралюе гэтых BT таксама. То бок гэта не проста так яны камбінуюцца, таму што BT так пажадалі. А таму што Эйпек як раз кантралюе у гэты момант. Яны казалі пра кантроль над BT.
handle it. Quickly, you need to take out its head. I think it stopped. Wait. Is that? Dead man. That's right. Everyone, hold on tight. DHB Magellan, integrate. Yeah. Sam! That you, dead man? None other, my friend. I've managed to take control of this thing with my car. He is, in essence, serving as the bridge between the entity and our ship. So you can leave the fighting to us. Get moving, Sam. Это лайк от BT. Ладно. Оп. Выкинул все. А у меня есть... у меня есть только гитара, так, по сути. И там на фоне кайджу змагаются. Воу. Вы там осторожнее змагаетесь, а то меня придавите. Я на эту бойку ждаю поглядеть, там же кайфы. Технічна, коли ми піцу доставим яму, то это лічиться, что мы доставили пиццу этому самому? На кон доставки пиццы. Это важно. У нас нема пиццы, так что чат, забудьте. Не будет доставки пиццы. Sam, you're dealing with Higgs now. I'm afraid there's no avoiding this fight. Оп, это я поспробовать атаку. Опс.
Ау. Простыми атаками на вот лепей. А! Лишняя атака была. И на фоне кайджу яшчэ фигачится. Sam, you're at a disadvantage if you keep your distance. Why not close the gap and apply some Who? pressure? Find an opening in his attacks and let him have it with your battle guitar. Давай, давай, давай. Такой. Ён літаральна нават гэты самы падказаў, як ён. Долбан такі, лепей гітары карыстаюся ў ближнім бою. Так. Оу! Давай, атакуй. Я не кліпаю скрозь яго пасля 4-й атакі, там 5-й. Не будешь атаковать меня, не? Не ожидаешь? До речі, видите, что мы подъедем трошечки криптобиотов. Здесь и было... Вось. Заповолюючи час. О, ён же ослаблены. У мяне ёсць гранаты гэтыя, я магу яго ловіць, не? Не, такога мне не дадуць, правильно? Эх, шкада, шкада. Ладно. Давайте тады криптобиотика зайдем. Того, что лечить. Оп. І зараз. Час заповолюємо. Так, не-не-не, отчепися. Ты можешь перестать, каб я бачыў яшчэ бойку кайдзю, пакуль я змагаюся з табою? Мне патрэбны 2 бойкі ў адной. Гэта яшчэ што? Быццам бы ў нябёсах нябёсы абваліліся. You're too late, Sam. Let's just say I've died on the beach before. You of all people should understand.
Чому я так на Амелію зараз нагадую? Loneliness. Tens of thousands of years just wandering. Without you. Fragile. Normally, anyone. I couldn't fucking take it. Just when I finally had embraced oblivion. These dead folks right here. Up and called me back. 4,000 poor bastards who joined with APAS in a convergence. To them, I was another ghost. Just another lingering soul. Well, with so much in common, they thought I should team up with their little company. And me being me, I played along. All the while. I was working towards my own personal goal. No, I get it. Is that really what you want? Гэта сама для тых, хто каму патрэбна наганяць і не ведаюць. Гэта наш ужо як бы у сваім целе антаганіст гульні. Дагэтуль ён заўсёды карыстаўся проксі, ён карыстаўся рознымі дронамі і іншым. Нават той самурай, якога мы зараз перамаглі, гэта па сутнасці проста кантраляваная лялька пад яго кантролем. Сам Хікс быў закінуты на бераг у канцы першай гульні, і быў выбар, ну, не перад гульцом, а перад Фрэджайл. У тым, каб пазбавіцца ад яго забіць, альбо ну, пакінуць яго ў жывых, але заперці на беразе. Фрэджайл вырашыла, што яна замкнула яго, ну, пакіне яго на пляжы, каб ён не змог адсюль збегчы, і карацей. Гэта будзе яшчэ больш яму... Яна хацела яму больш пакутаў, карацей, можна сказаць так. Лепш бы забіла. Так, але яна зрабіла гэта не з дабрыні. Яна хацела яму не таму, што яго пашкадавала. Яна жадала, каб ён пакутваў. І ён пакутваў. Ён тысячагоддзі правёў. З-за таго, што час ідзе па-іншаму, ён дзесяткі тысяч гадоў правёў тут. У адзінку проста. Вось. І ў выніку, калі выкінула на гэты самы, на бераг выкінула з палучаную вось гэтую сервера APEC і APS і адначасова 44 тысячи людзей, якія абслугоўвалі там, ну, вось гэтым APS-ам былі звязаныя. Вось, калі іх усіх разам і стварыла вось гэтую сутнасць, яны знайшлі сабе хаўрусніка ў выглядзе Хікса. Яны думалі, што яны адно і тое ж, і гэта вось, ну, ідеальны чалавек, які можа ім дапамагчы. І ён як бы дапамагаў ім. Але насамрэч пераследаваў нейкую сваю мэту. І вось зараз сваю мэту мы яшчэ даведаемся, распавядзе. To bring about the last stranding.
But for real this time. У мэра не змянілася так же сама, як у першы час, і ён жадае знішчыць ўсё нават не чалавецтва. Яго бачанне з канца сусвета у тым, што не будзе больш дэстрэндінгаў. То бок дэстрэндінг ён пазбаўляецца толькі ад пэўнага віда, які захрас у эвалюцыі сваёй. Вось. А наступны дэстрэндінг, які жадае выклікаць Хікс, гэта дэстрэндінг, які знішчыць усё жыццё на планеце. Не будзе больш далей дэстрэндінгаў, таму што не будзе ніякага жыцця. Давайте далей. I mean, honest. What is the point of this graveyard, huh? Humans deserve to go extinct. To be forgotten. What do you say? One last dance on top of their old bones? Гітарная вечарына. Time to reset. Even an undying. Дзе? Sammy boy. Не жадаю ближнюю вести. That's the way, Sam. Да, блин? Клятый Хикс. That's the way, Sam. Come on over and say hello. Да? Клятый Хикс. Где ты? Там на фоне ўсё яшчэ фігачыцца Кайдзю. Хацелася б, каб было трошкі больш відавочна, каб мы бачылі іх лепей. Join hands with your fellow man. Драбінавы стэлс. На жаль, у нас ніякага рышнуку няма. І кожны раз, калі я да яго падбіраюся, ён проста бярэ да знікае. То бок, ну, не важна, што я раблю. Ну, гэта ўсё позна. That's the way, Sam. Зараз ён увогуле ў іншы бок глядзіць. You and me got a date. А давайте паспрабуем. Dad. Бачыце? Тут бескарысна, карацей, трэба дальнабойная атака яго ўсё ж такі. Блин, сам, давай. Я просто могу настрелюваць, а і анімацыі трошки не дапамагаюць. Don't you just love this, Sam? Enjoy. You know, I think it's time we played a different kind of game with an old friend of yours. Ён далёка. Оп. Gonna set your heart aflame. Damn it! Ён на агнемет переключыўся. Fucking bastard! Time to reset. It's all bullshit anyway, whether you're alive or dead. Oh, feels good, don't it?
Это бойка на гитаре, конечно. Ой-ой-ой. Я трошки больше мне могу перемагчи. Доминошки. Ну, давай, анимация. We're obviously no match for a monster that size. Just focus on defeating Higgs. Да. Упс. Remember my little friend? What you do now? Давай, анимация. Достали гитару. Боже мой. Анимация трошки забивають мене. Я чую твое соло, где-то там. Він ж напереді. Соло спереду шло. You should see the view from up here. There you are. Hey, Sam! Так, зараз давайте ще одного криптобіота з'їдім. Викликай свого. На жаль, не можу викликати нічого. Ну, нема такої можливості. Все закрито абсолютно. Тобто ні допомоги з Магеллана. А, ні, почекайте-ка. Ні, на этой локації нельга. Так що ні, це тут без шансів. Де він? Я чув. That's the way, Sam. Remember that day on the beach? When my guiding light betrayed me. Chose not yours truly, but Sam the man. Well, that girl was meant to be mine. Luckily, I found someone new. Your very own baby girl, the Extinction Entity. I am truly grateful. I got to savor this revenge against you twice over. There's just a beautiful poetry in our fates. Упс. Ну я уже думал, гитару отобрали. See that? The last stranding is finally upon us. Victory is mine. That girl ain't got no choice but to accept what's happening. Up close and personal. That old familiar feeling. Kept you waiting, huh? You and me. It ain't over yet.
Mortal Kombat. Частка другая. Ай, я ж натиснул. Я заблоковал так? Давай. Я зараз у керуванні розберуся. Right, bitch, now it's off. Я ж ухилився, ну. А что? А, ухиление... А, ухиление про блок иде. Все зрозумів. Come on now, again with that shit. Пригожусь така, а? Абсолютно, якби, не про то, не про бойку, якби, абсолютно сцена. Тобто, вона виключно про візуал. И не про геймплей, то бок, это просто визуал покинуть. Посадочка на МГС? Якая докладно? Я просто могу не распознать ее, бо я Metal Gear гулял полторы частки, можно сказать. Пятую прошел и третью полову. Давай, Final Boss Battle. На гитарах. Yeah. І на фоні усього Шикайзу протягують биться. Ну, кайфи які. Наши хелбары перетворились в эту самую... Блин. Глядите на хелбары. Кайфы, ну. Hey, Sam! Isn't this grand? 1000 лайков от Хикса. Блин, я провалил. Я не шакал, я ушатку поглядел. Ау! Провалил соло на гитаре. Я соло на гитаре провалил. Гейм-овер. Ой, я ж...
Блін, прям заповолено. Sing you a lullaby, shit. Here to me. You wanna jam with me? No, I ain't feeling tired. Fuck off! Комбо на фразах побудоване, короче. Хочеться у гэты момант хочеться мець больш высокую складанасць, каб яго было больш жыцця. І каб мы больш паслухалі, пра што яны размаўляюць. Ну што, фінішім? Ён вярнуў сабе пачку здароўя. Добра, трэба яго фінішыць. Можна паслухаць больш фразы, калі хочацца. О, вось за гэта дакладна, даўно пара. Shit! Fucking hell, you son of a bitch! This time, suck it! I'll make a lasting. Fucking hell, you son of a bitch! Damn! I've already won. You should admit defeat, Sam. Ай. Rot in hell, you son of a bitch! Не-не-не-не-не.
day is ending. Let that yawn out. There's no pretending. I will hold you and protect you. So let love warm you till the morning. Дякую велике. Lou? Сапраўдная наркаманія. Я згодны, таму што я зараз амаль нічога не разумею. Типу, разумею, адначасова не разумею. Падабаецца. Так, кайфова. Ні халеры не зразумела. Але вельмі прыгожа. Вельмі падобна на пачатак. На пачатак другой частцы. Як? Гэта яму Амелія вярнула Лу? Я не разумею. І ми докладно по... У нас докладно таймскіп. Так, мапу мне нават не дазваляюць паглядзець. Як ён вяртаўся, я думаю, вяртанне не та настолькі складанае пытанне. Але гэта літаральна тая ж самая гара спачатку, з якой мы пачалі. Просто я з снегом занесло.
што Лу вярнулася гэтак жа я сам. Наколькі я мог не зразумець до конца, вось, але маё меркаванне наступнае, што Амелія, дарэчы, я зараз могу ляснуцца, таму што камера круціцца, я могу просто заваліцца адтуль. Я думаю, што Амелія вярнула, яна ж вярнула Сэма, мне падаецца, она вярнула і Лу. Ну вось. Просто Амелія сама сябе закрыла з Death Stranding'ам, так? Ну, з выміраннем. Гэта тое, што зрабіла Амелія у першай частцы, правильно? І калі брама развалілася, вось гэтая, створаная, ну, Хікс, па сутнасці, дзякуючы гэтай Лу і Тумороу, дзякуючы Тумороу, ён разваліў гэтую браму, і Амелія магла вярнуцца і, ну, узаемадзейнічаць далей з сусветам. Будзе эпічны фінал на вярнуўся з гары. Так, гейм-овер. Разам з Лу, дарэчы. Ну, было бы вельмі шкада. Альбо гэта сон. Вось зараз бягучы момант, гэта можа быць сон сабакі, і таму можна сур'ёзна да гэтага не ставіцца. Але мы гэтага не ведаем яшчэ, нам, я думаю, падкінуць. Мы нават не ведаем, які таймскіп. Ну, можа быць, гэта не Лу. Ну, з іншага боку, тады дзіўна было бы, калі б нам паказвалі, як нам вяртаюць Лу. Ось, тады гэта не мае ніякага сэнсу. Тумороу, калі яны сёстры, то маленькія могуць быць падобныя, ці яны ўсё ж адна дзяўчына. Я ў сэнсе меў на ўвазе, што гэта канкрэтная дачка, у мяне была карацей тэорыя, ну, пэўны момант праслізнула, што гэта не Лу, а гэта дачка ад Фрэджайл ужо. Мы не ведаем час таймскіпа. Ну, то бок, зараз адбыўся таймскіп. На які прамежак часу, я не ўпэўнены. Вось. Але гэта не мае сэнсу, тады не мае сэнсу, навошта нам паказвалі гэты момант з тым, як нам вяртаюць Лу. І просто там, ведаеце, вось гэта канкрэтна ў гэтым кадры было Фрэджайл вяртае Лу. Вось, я не зразумеў гэтага. Таму што у Сэма можа быць дзіцёнак ад Фрэджайл, тэарэтычна. Калі таймскіп дастаткова доўгі. Зноў, колькі ў Сэма дачок. І халера яго ведаю. Добра, зараз хаця б адна ёсць. Можа быць, што цікава, можа быць, гэта зараз не Лу, і можа быць, гэта не яго дачка, а дачка, напрыклад, Хартмана. Як вам паварот? Гэта лакацыя падобна на пачатак, але гэта не пачатак. Калі што. Мы зараз ідзем значна даўжэй па хребту, чым мы тады ішлі. Або не Хікс. Ну, будем спадзявацца. Так, колькі мне паказвае яшчэ? Я настолькі блакітна на блакітным перашкаджае 537 метраў. Трэба з гары будзе сыходзіць хутка, таму што перашкаджаем. Але я ніякай даліны нармальна не бачу, таму сэнсу спускацца не той, каб ёсць. Я таксама назаве Лу, каб нас заблытаць канчаткова. Амаль дабраліся. Можа быць, па хребту трошкі прайсці наперад, альбо шукаць спуск уніз. Давайте па хребту далей яшчэ.
Колькі ўсе мадачок лу, не лу. А трэба нумараваць ужо. Ну, пры такіх складанасцях трэба нумары выдаваць, бо блытаніна узнікае трохі. Мяне сносіць трохі ветрам. Вось там павінна быць совішча, 300 метраў. Это насамрэч, ох ты ж, божухна. Давайте шукаць спуск. Магчыма, тут можам. Альбо праз правы бок увогуле. Давайте праз правы бок пойдзем. BB-28, BB-82, BB-228. А потом розныя камбінацыі гэтага яшчэ дадаткова наверх. Так, там ужо канец мапы і тут рэзкі спуск. Давайте ўсё ж такі па гэтай частцы спусцімся. Тут трэба асцярожненька. Можна свае сляды пашукаць. Ну, можа быць. Але мне падаецца, тут нармальна па гэтай частцы мы спусцімся. Нормально, мы тут зараз у даліну спусцімся. Блин, як жа зносіць, а? Вецер моцны. Калі я упаду, то гэтым павінны вецер, а не я. Положухна. Так, трымайся сам. Давайте паспрабуем вось тут прям схавацца. Па ідэі, вецер павінен там стаць слабей. Не, гэта тое ж самае месца. Просто, можа, мы не з таго плато пачалі. Мне падалося, што у пачатку першы маршрут быў значна карацей. Але зноў жа мне можа падаецца. А лугу шкалі? Да ладно, так ладно, я штосьці прям у галаву не прыйшло. Лу. Ты не замерзла? Ну, падпісана па тыпу пагушкаць Лу. Бачыш, ну там на падказках. Так што гэта Лу. Гэта не нехта іншы, але якая Лу? Мне ўсё яшчэ падаецца, што Лу адна на ўсю гульню, то бок іх не некалькі. Так гэта сапраўдная Лу? Пытанне яшчэ у нас таймскіп, мы не ведаем. Нам як бы не далі такой інфармацыі. Мая тэорыя, што гэта ўсё адна Лу на працягу ўсяго, і Tomorrow таксама... Well, ага, моя размаўляць. Божухна. Рака нечакана. Гэта самае. Адзінае тады Tomorrow не складваецца. Усё ж такі Tomorrow хутчэй за ўсё не Лу. Зноў жа, гульня можа мне сюрпрыз падказаць нейкі. Такая па тыпу, о, гэта быў флешбэк насамрэч, а не таймскіп наперад. Альбо гэта сон. Ладно. Ну хотя бы Магеллан ёсць. Сон. Так.
Гэта я дакладна сабе скриншотик раблю. Нават 2. А я сабе ўжо тэорыі набудаваў. Насамрэч, гэта, ну, просто нам, па сутнасці, каб паказаць, спалучыць Лу і дачку, і знойдзеную дачку зноў жа для сябе. Вось гэта падаецца. Але я не разумею тады, навошта Амелія і вось гэты момант з Лу, якую Фрэджайл дае, альбо гэта ўжо пачалося, тыпу, галюцынацыя у Сэма. You're right. Unconscious, but unharmed. Sam. Listen. Fragile. Fragile's dead, Sam. Ooh. Truth is, she's been dead for some time. While you were away, searching for that photo, Fragile contacted me. Came clean about the whole thing. It happened back when she tried to jump Lou to safety. Што? Усё ж таки кадр быў бы реально She was in паказаны. that space between the world of the living and the dead. And Higgs shot her. As you know, the flow of time is different in our two worlds. On the other side, Fragile's death was a tragedy that had already come to pass. On this side, however, her physical form still endured, if only for a while. Its end yet to arrive. Fragile knew what the future had in store for her, and what she wanted to do with the time she had left. You were the one person she asked me not to tell, Sam. The only one. And I trust that you understand why. Это шмат чаго тлумачыць. Давайте паузу поставлю. Фрэджайл памёрла ў той момант, калі яна ратавала Лу. Калі яна спрабавала кінуць Лу у гэты самае, ну, на бераг, хаця бы Лу тэлепартнуць. Яна сама спрабавала скокнуць з Лу. У гэты момант, калі яна закрасла паміж мірамі, яе забіў Хіггс. Справа ў тым, што на беразе гэта ўжо адбылося, а яе цела ўсё яшчэ заставалася, ну, трымалася, хаця яна ведала ўжо, што яна мертва, па сутнасці. Усе ведалі пра гэта, акрамя Сэма. Яна ўсім паспытала ўсіх нікому не казаць пра гэта Сэму. Вось такая штука. Развітвалася, ну, па сутнасці так. І ўжо ў канцы вось тут я цела ўжо канчаткова не вытрымала. I'm sorry, Sam. Let him go. Пра Фрэджайл я здагадалася ў момант, калі на беразе США з'явілася. Гэта было дзіўна. Ну, я згодны. У гэты момант я не зусім зразумеў, як яна можа быць на караблі, і ў той жа момант не на караблі. Вось у гэтым момант у мяне нешта, я такі, мне патрэбна тлумачэнне, я не разумею, што адбываецца. Але гэта тлумачыць, чаму Фрэджайл так сябе, яна дзіўна паводзіла сябе. На працягу ўсёй гульні, быццам бы у яе ёсць сакрэцік. Вось, што паміж ёй і Сэмам такая нейкая халоднасць ёсць, пэўная. Незразумела за чаго. Я думаю, самая лепшая моя тэорыя была ў тым, што яна вінаваціла сябе за Лу,
Але гэта так і ніколі не прагаворвалася. Яна проста засталося ў гэтай халоднасцю, нейкай незразумеласцю, і там і засталося. Працягваем далей. І зразумела, чаму яны не жадалі казаць гэта Сэму, таму што гэта было бы занадта. Ён згубіў у адзін дзень і Лу, і Фрэджайл. Так што гэта мела сэнс. Ведаеце, што я вам скажу? Я не жадаю Death Stranding 3. Можна, калі ласка, Сэма ў спакою пакінуць, а? Sam, there's something I haven't told you. When Heeks shot me, in that instant, my Ka and my Ha were separated from one another. And the fact that Lou and I were even able to make the jump had nothing to do with me. It was Lou. Lou connected us to those poor lost souls. And at the time, being with them seemed safer than with me. So I decided to leave Lou in their care. But afterwards, Sam, when you came and found me, I'd lost all memory of what I'd done. The only thing I knew for certain was that I was already dead. And that what little time I had left, I wanted to spend traveling with you. It wasn't until the moment we arrived at Apes's beach that I finally remembered. About Lou, about the jump, about everything that had happened. It's my fault that you never got to watch Lou grow up. Me, who stole all those precious years. I'm so sorry, Sam. I can't give you back the time you've lost. But promise me you'll make the most of your future. With Lou. You will never be alone. Death can't tear us apart. We will always be with you. Now go on. The others are waiting. Wait. Sam, we've completed preparations for our return trip. Hartman has finished mapping and logging the coordinates of this beach, and all data concerning the tar currents that brought us here have been recorded as well. With this information at our disposal, we can retrace our path easily. Even without Fragile's power, we should be able to return to Australia at any time. Come to the bridge whenever you're ready. Мне падаецца, з іх самым гісторыя скончана. Я думаю, што так. Я думаю, цалкам, калі і будзе працяг, я бы чакаў, што працяг будзе хутчэй у стылі спін-оффа. Напрыклад, за Фрэджайл. Ну, малаверагодна, але, тыпу, пра падзеі без Сэма. Я проста не хацеў бы бачыць яшчэ, мне хопіць. Мне, калі ласка, пакіньце Сэму ў спакоі. Не трэба яму яшчэ новых прыгод. Можна без прыгод гэтых вашых, вось. Можна просто чалавек спакою пакінуць, каб ён адпачываў.
All squared away? We're gonna need everyone's power to make this work. Attention all hands. It's time for us to go home. Мне цікаво, чаму Лок не тут. Я яшчэ з малым пагаджуся. Ну, сынам Тармана, а вось з Локна я ўсё яшчэ не разумею, што ён тут робіць. Што? Нам хутчэй за ўсё зараз поўную яго гісторыю раскрыюць. Thank you for coming. You said it's urgent, so tell me, I don't have much time. They're after my child. They want Lou for themselves. Bridges has plans. And everything hinges on using Lou as a sacrificial BB. Because they need a child of a repatriate. But I won't let them have my baby. We need to tell everyone that you are the father. But I'm not. I wouldn't stop playing with me. Please. Neil, please, help me keep Lou safe. Thank you. We should run to Mexico. There's a bunch of routes only people like me know. And I have a couple of friends down there that that can help us out. But we need to move quick. Next week, no later. Okay? I will come back and pick you up here. Neil, What? this contains everything. I want you to hold on to it for me. Hey. Let's go. Just a moment. Just leave it. Everything we need is in the car. Everything. Just to make it more romantic. Don't worry. Okay. Mexico's waiting. Па сутнасці, пакуль усё так, як мы думалі, так, то бок, яны гэта самае. План быў такі, што ён кажа, Нілвана кажа пра тое, што гэта яго дзіцёнак, каб Люсі магла схаваць дзіцёнка Сэма
насамрэч. То бок, ну, гэта дзіцёнак, гэта Лу, гэта дачка Сэма, але каб схаваць яе ад дзяржавы, ад там тых, хто разбіраўся, ну, рабіў, па сутнасці, гэтую сістэму UCA, ну, для хіральную сеть, каб не карыстаць, ну, дзіцёнка Сэма, а каб, ну, по тыпу, самі разбірайцеся, як жадаеце. Вось, каб выратаваць яго. Ну, дачку, у гэтым выпадку. Вось, каб выратаваць дачку, і яны падманам, па сутнасці, яны вырашылі выехаць у Мексіку. І на гэта пагадзіўся, Нілана пагадзіўся на тое, каб якраз такі кантрабандай вывесці яе з тэрыторыі Амерыкі. He's a patient of mine. Thank you. Let me double check. Should work. Thank you, guys. That's impressive. Hold it! Don't move! Don't move! You had to know. We'd never let you leave. You're carrying the child of a repatriate, after all. A test subject of incalculable value. Gun! Put it down! Put it down! No. You're wrong, because that's my child. So back the fuck off. Back off! Neil. No! Check fire! Check fire! Don't shoot! Don't shoot! Lucy. Lucy. Hey. Fuck. Neil. You have to save her. Please. Please. We can try. But there's going to be conditions. This child is invaluable to us. You have to agree to let us take it. She'll survive. She'll survive. Give me your word. I give you my word, Neil. I give you my word. Выніку яны так і не выбраліся з Амерыкі. Але тут вось гэты момант, гэты ўспамін, ён таксама быў. Ён быццам бы быў жывы ў гэты момант. BB-00 is transferred to a sterilized pod and sent to a separate facility. Ready to proceed with corpse disposal. 1 male, 1 female. Impossible. What the hell? О, некрозіс. He's already succumbed to necrosis. What the hell? І за гэтага адбыўся войдаут. І ўся тэрыторыя была поўнасцю знішчана.
Ужо пасля таго, як ужо памёрла і дачка, і жонка, і Нілана. Яны і былі прычынай гэтага войдаута. Ты ўсю гульню думала першую, што Люсі загінула з таго, што яны жадалі, хацелі забраць Лу. Так. І ні разу не схлусілі. Сапраўды смерць адбылася з-за таго, што яны хацелі забраць Лу. Это калі што я граю. Так, я зачапіў ўсё. Няма жывота, так я, ну... Так мы ведаем тое, што дзіцёнка забралі. Сэм у гэты момант спрабаваў скрасці цела? Што яны сказалі Сэму? Мне вось цікава ў гэты момант. Бок што Сэм ведаў? Ён пачуў біці, падаецца. Ага. Зразумеў. І вось ён войдаут. Таму дзело ў касцюме трапіў у войдаут? Я думаю, з высокай верагоднасцю. Гэта логіку Фрэджайл выкінуў на бераг. Так, яны, па сутнасці, месца вось гэта, якое, у якім яна апынулася, яна, па сутнасці, проста скакала на бераг кудысьці. І ў гэты момант Ніл, скажем так, заўважыў Лу. Ну вось, ну яго
Ніл назірае за гэтай сцэнай якраз такі смерці Фрэджайл. Ну то бок як бы інфармацыйна ўсё якраз такі тое што прагаворвалі. То бок тэорыя ўся сходзіцца, просто што нам зараз прям гэта паказваюць. Excuses for your anger, drowning in sorrow, with all the reasons to stay selfish, you must go. I'll show you out this burden is hiding the meaning of it all. How beautiful this life can be. You don't have to grow. Don't waste your life respecting the rulers. There is no time you need to run. Take every chance and try what you can find. Фрэджайл зразумела, што Tomorrow Лу. Магчыма. Я думаю, што так. Як мінімум здагадвалася. I remember now. The journey the two of us went on together. You and me, Sam. Well.
Фильтр не выключать, добро. Yeah. Не поспеваю отчитать, тем больше услых. У меня сегодня что зрок прям слабенький. Слабенький. Варто буде переглядеть надписи. Зараз маю права сказаць. Сама гульня класная, але вось гісторыя мне не вельмі спадабалася. Наркаманія ў канцы гульні выбіла мяне з пагружэння, і таму гісторыя не даўкнулася ў маёй душы. Сур'ёзнасць першай частцы мне бліжэй, і па гэтай жа прычыне мне, напрыклад, сюжэт з экспедыцыі спадабаўся больш. І падалася чалавечнасць, хоць там і там у канцы анімэ. Магчыма, я проста фанат шкла. Шкла? Але сінема з DSC 2, вядома, бясспрэчная, і гуляць у яе ўсё яшчэ прыемна на працягу ўсяго часу. Я скажу, што... Ну... Оп. Ладно. Дарэчы, роботаў аўтаматычных так і не далі, ну, як паляпшэнне. Яго давалі дзесьці ў сярэдзіне першай частцы, там бліжэй да канца. На другой увогуле не далі ні разу. Зараз разважанне таксама падзялюся, просто што візуальна прыгожа вельмі. Магеллан праржавелы ўжо ўвогуле закінуты. А чаму так? Оп, і знову камера гэтая. Да Сэма. Воу. Это прям далёка-далёка наперадзе. А, не, пачакайце-ка, гэта Tomorrow? Это Tomorrow. Me, I've always loved porters. Ці не? Through freezing rain and biting wind, across rivers, mountains, and endless deserts. They come to deliver something priceless. A glimpse of a life I've never known. They're my window. Дзіцё на краіне. My sole connection to the outside world. And I know they'll be back again today. And every day. Even when we're long gone. Ну так, это Tomorrow. Death can't tear us apart. О, брама яшчэ далей развілася. Яна рукі ўжо нагадвае. Цікава, колькі часу прайшло ў гэтым таймскіпе. That's why today is another day on the road. Так.
наконт гэтага самага экспедыцыі і дастранення другога, мне падаецца, ну, тут варта параўноўваць іх, таму што яны, скажем так, даволі незвычайныя гульні, абедзве пра страту, абедзве пра нейкае, ну, рэальна пра страту і як перажываць гэтую страту. Вось. Тэма хоць і агульная, але ўсё ж такі я нават не ведаю, каму што больш падабаецца. Яна не такое, каб прям адно лепей за другое, просто камусьці адно можа быць бліжэй за другое. Ось, дзве гульні, па-мому, файныя ў гэтым сэнсе і даволі добра раскрываюць тэму. Ось. Наконт сюжэта, я не ведаю, ну, канцоўка такая трошкі лухтовая, як, ну, як бойка з босам, тая ж самая, яна трошкі такая лухтовая, як і ў першай частцы, на мой погляд. Тут значна больш эпіка. Ось, што эпіка тут больш. Ось, а пра гісторыю Сэма, гэта, ну, файнае вырашэнне яго гісторыі. Я вельмі спадзяюся, што не будзе ніякага працягу, яшчэ не будуць мусоліць Сэма, пакінуць яго проста ў спакоі, як ёсць. Бэкстэйдж з катсцэны, прысвечанай дню народжання на Ютубе, мы зараз не зможам паглядзець. Зараз не, мне занадта прыйдзецца калупацца, мне патрэбна ісці за комп і падключаць мікрафон да кампа. А для гэтага прыйдзецца поўнасцю ўсё, ну, гэта справа на 15 хвілін. Вось, каб мне поўнасцю перасесці за комп. Гэта не хутенька. Я магу вам уключыць тэарэтычна, але сам ніяк у гэтым паўдзельнічаць не змагу. Так што не, мы гэты раз глядзець не будзем. Увогуле, калі б Дастранінг 2 не было смехавечка ў канцы, мне было больш спадабалася. Магчыма, так. Але зноў жа, гэта густаўшчына, таму што мне гэта раздражджала трошкі. Мне і так было цяжка. Ну, складана, ну, не праблемна цяжка, а ў сэнсе было вельмі эмацыйна цяжка. Ось. І таму для мяне гэта, скажем, мне так і так хапае. Вось. У жыцці складанасцяў. Вось, а тут яшчэ і наверх гульні. Добра, што яна трошкі робіць гэты перапынак. Дазваляе трошкі падумаць. Дарэчы, наконт страты, розніца паміж экспедыцыяй і Дастранінг 2 вельмі вялікая. У тым, што экспедыцыя, яна больш актыўная. Яна прям фігачыць на тэмы. Яна агрэсіўная, актыўная гульня. Дастранінг 2 яна расцягнута ў часе. Цябе ёсць час пабыць сам на сам. Гэта вельмі важны, мне падаецца, момант, каб расказваць гісторыю, ну, у тэмпе, таму што ты можаш падумаць пра свае рэчы у гэты момант. Тады жадаючы хай самі паглядзець, назва Каджыма Rise to You. Так, ёсць сцэна у гульне, калі вам робяць падарунак на дзень народзінаў. Вось. Калі вы зайдзеце ў гульню на свой дзень народзінаў, то гульня зробіць вам падарунак, спецыяльную катсцэну з гэтым. Але гэта таксама яшчэ быў дзень народзінаў адной з акторак, там вось для Elle Fanning. І гэта, па сутнасці, на бэкстейджа гэта было таксама яшчэ і дзень народзінаў, яны як бы святкавалі дзень народзінаў. Гэта вельмі такая аб'ядноўваючая штука, я вельмі раю вам паглядзець. Крута ўвогуле. Ну, круто. Мне не падабаецца, што з Хіксам атрымалася. Ён забіў Фрэджайл, забраў Самалу, а мы з ім што? На гітарах гралі, а ў дупу яму ты гітары глыбока. Ну, гэта, разумееш, гэта ўжо ты падымаеш тэму помсты, а гульня не пра помсту. Ну, яна трохі пра помсту, але, хутчэй, ведаеш, па тыпу, не той, як помста паказваецца звонку чалавека, а тое, што ўнутры чалавека адбываецца. Ну, тыпу, як ён перажывае гэта, больш сканцэнтраваны на гэтым. Ты маеш рацыю ў сэнсе таго, што я перакладу зараз па-іншаму перафармулюю тое, што ты кажаш. Гэта ты хацеў бы пабачыць больш тэмы помсты ў гульне, чым тэму страты. Як бы ты хочаш рэакцыі гэтага выплёскавання гэтай эмоцыі. Выхада яе ў ярасці каб паказваць на Хіксе. Хікс насамрэч проста амаль хаатычная, бескантрольная штука, як тэма, і ён не мае такога прям... Ён як навальніца, ведаеш, як прыродная з'ява.
чым нейкае сабранае ў адным чалавеке. Вось, але хутчэй можна нават сказаць, што ён, як і ў першай частцы, ён па сутнасці проста утварэнне ідэі поўнага нігілізма і таго, што тыпу чалавецтва пыл і трэба гэта ўсё скончваць. Гэта хутчэй вось ён як ідэя, чалавек ідэя. А з ідэяй ты не можаш у твар даць просто так. Мы яшчэ не скончваем. Так, мы паглядзім на дадатковыя сцэны. Так, што там? Сакрэтную катсцэну з трунай, гарбуза-каточка. План мой яшчэ гуляць. Я думаю, я яшчэ возьму пару, некалькі... Я думаю, наступны тыдзень я ўсё яшчэ буду ладзіць Death Stranding. Будзем рабіць выключна дадатковы контент. Пасля гэтага, праз тыдзень, мы возьмем Divinity Original Sin 2. У незалежнасці ад таго, колькі мы дадатковага контента закрыем у Death Stranding у другім. Закрыем па максімуму, але па сутнасці, колькі паспеем за 3 стрима. Вось, Death Stranding-овскіх. А потым праз тыдзень у нас будзе Divinity Original Sin 2, будзем рабіць серыю стрымоў таксама на 10 тыдзень-2, хутчэй за ўсё на пару тыдняў. Вось, і пасля гэтага будзем вырашаць, што мы будзем яшчэ рабіць. Будзем яшчэ ў працэсе вырашэння. Выкладваць запіс стрыма ўжо ёсць на Твічы. Як толькі стрым скончыцца, ён будзе даступны на Твічы, а сам запіс стрыма будзе цягам сёння, можа максімум заўтра будзе выкладзены, так што павінна быць там на Ютубе. Але вось вярнуцца ў пагружэнне я не змагла ў апошніх 2 місіях. Не ведаю, мне проста прасцей можа пераключацца ў гэтым сэнсе. Ідзе, не, а вось чалавеку ідэя не магу, не, а вось чалавеку магу. Просто сапраўды накруцілі эмоцыі, а выхаду ім не далі. Гэта пытанне хутчэй звярнуцца да сябе. Чаму такая эмоцыя? Я Хікса не люблю, ён праблема, але ведаеце, я на яго гляджу як на жука. Вось, па тыпу казурку нейкую, якая вельмі назойлівая, яна стварае праблемы, ад яе проста патрэбна пазбавіцца, каб яна не стварала праблем. Вось, нават эмоцыя нейкай ён не выклікае ў мяне прям мярзотнасці на нейкай негатыву прям. Ён заслугоўвае наказання. Вось такое адчуванне ён мне выклікае. Прям помсты яму я чамусьці не жадаю. Я не ведаю чаму. Я просто жадаю вырашэння праблемы яго. Каб ён не быў праблемай больш. Каб ён не шкодзіў Сэму. Вось, не ведаю, бо можа у мяне такая канцэнтрацыя на Сэме. Пазбавіўся ад камара учора. Наконт камара не ведаю. Я вось тады прыхлопнуў, падаецца, я больш яго не бачыў. Таму я не ведаю, камар, куды ён падзеўся. Вось. Я так разумею, зараз тытры можна ўжо прапускаць, так? Альбо варта, мы же ведаем, Кадзіма можа усялякае зрабіць. Правильно? Нам варта чакаць. Тут ёсць скіп, не скіп, а ў сэнсе пракруціць. Не, там толькі скіп поўны. Камар вернецца, так. У наступным дэстрэнінгу. То быў Хікс. Прыкладна такога ўзроўня. Не таму, што праблема. Так, праблема тое, што ў мяне, ёсць нейкая праблема. Праблема ў тым, што ёсць нейкая праблема. З Хіксам эмоцыі прям нейкай такой надзвычайнай. Ён як персанаж, як антаганіст цікавы. Вось, можна скіпаць, там нічога не будзе. Давайте думку скончу тады і потым скіпну. Давайте так, я скончу думку, адайду літаральна на хвілінку і потым скіпну. Пакіну вам хаця б музычку і тытры. Дык вось, якая думка з Хіксам? Праблема мая ў тым, што ён стварае праблему шмат для Сэма, мне шкада Сэма. Калі б я быў Сэмам, я бы проста жадаў рабіць усё, каб ён не перастаў шкодзіць людзям. Таму што ён небяспечны. Ён небяспечная пачвара. Я кажу, гэта тыпу як ад дажджа набываць зонцік. Вось прыкладна такое адчуванне. Я не спрабую змагацца з дажджом, ён непрыемны, ладно, непрыемны, а тут конкретно прям, это як вулкан, ладно, вось ёсць вулкан, вы живете поблизу ад вулкана, вы будуеце сцяну ад вулкана, альбо робіце так, каб вулкан не выбухаў, калі вы можете такое зрабіць. Вы робіце штосьці, каб гэта не нашкодзіла людзям, і вось такое у мяне прыкладна адчуванне ад Хікса. Гэта, мне было бы больш крыўдна, калі б яго можна было пераканаць, калі б я верыў у тое, што можна яго пераканаць і можна змяніць сітуацыю, то тады я б успрымаў яго як чалавека, разумееце?
Я не ўспрымаю яго як чалавека. І вось яна розніца. Не таму, што я такі, прасветлены. Не нейкай там медытацыях правёў і зразумеў нешта ў жыцці. Ні халеры. Вось. Просто ён перайшоў мяжу для мяне быць чалавекам. Ён ператварыўся ў аб'ект праблемы проста, і ўсё. Таму калі ён як бы праблема з ім не вырашылася, калі ён не можа нашкодзіць яшчэ людзям, цудоўна. Вось. Не халеры я прапрацаваны, я думаю, што ў мяне праблем да халеры. Я думаю, не да халеры праблем. Я думаю, што можа быць гэта частка праблемы. Ну, вось такое. Я наадварот, мне падаецца, наадварот больш жудасна. Мне наадварот больш страшна. То, што я не... Гэта жывы чалавек, а я адчуваю нічога, калі з ім штосьці дрэннае здарацца. Абсалютна нічога. Вось, можа быць, наадварот, нейкая адсутнасць эмпатыі, я бы хутчэй сказаў. Ну і можа быць яшчэ профдэфармацыя з-за таго, што Dungeon Master, таму што на антаганістаў глядзіш як на інструмент апавядання, а не на нейкую істоту. Вось. Я не психопат? Спадзяюся. Ладно, так, невялічкі перапынак для мяне. Я зараз да вас вярнуся. Ты-3 няхай музычка грае. І пасля гэтага я скіпну Ты-3. Хутчэй за ўсё будзе яшчэ кацана. Я ўпэўнены, што мы яшчэ не скончылі. Зараз працягнем. Just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to Так. Окей. Ми у парадку, подається. Так, а чому мені... Оп. А ви казали, нічого не буде. Як я вдало прийшов. Там бібі-пот? Хтось бачить? А, яблуки у їм.
Калі так подумать, мне падаецца сюжэтна нам... О божух, на чырвоная маска для нас. Так. Блакуе сонечнае святло. Добра. Золотая маска Хіггса таксама. Таксама блакуе святло, не зразумела, што за яно. Нашивачка. Голограмма Tomorrow. Fragile. Музычка. Музычка. Так, гэта падсумаванне ўвогуле статыстыка гульні. Мы прайшлі гульню за колькі часу, мне цікава. Мы прайшлі 560 кіламетраў, 559. Доставілі 724 груза. Вага груза 11,5 тонн, амаль. Так. Вось, пехам 205 кіламетраў, на машыне 232 кіламетра. То бок, па сутнасці, і вось 1000... Так, это... Гэта самая высокая кропка. То бок, увогуле, я, па сутнасці, амаль палову прайшоў. На мотоцикле яшчэ 81 кіламетр. Больш за ўсё залайканая структура гэта каля Вестфорд Нота масток. Калі ў руднік хутчэй за ўсё, так. Па-па-па-па-пам. Ну так, і там астатнія трошкі па-меншаму. Выкарыстаныя структуры гэта больш за ўсё генератарамі карыстаўся, але людзі іх проста так ставяць. Пам-пам-пам. Каля механіка яшчэ. Даволі папулярная. Звязаўся з 300 людзьмі, а там яшчэ два залучаных нейкіх кавалка. Што цікава, ключыкі бачыце у статыстыцы? Гадзін 89. А дзе яно? Я просто не бачу. Вось, 89-29. Так, ну то бок 89 гадзін я праходзіў яе. Але я зноў жа рабіў дадатковыя квесты. Я думаю, калі выкінуць дадатковыя квесты і будаванне дарог, то гульня, па сутнасці, за 60 гадзін спакойна праходзіцца. Прям спакойна. Я думаю, нават калі прям спяшацца, я думаю, вы спакойна яе за 40 гадзін пройдзеце. А калі будзеце скіпаць катсцэны, то за 5. Ладно, не за 5, ну, карацей, значна менш. Значна менш. Катсцэны шмат займаюць. Так, гэта Cupid, можна Drawbridge Cupid уключыць. Што гэта? Можна ўключаць альбо адключыць. А што гэта? Drawbridge Cupid уключаны. Соединение APES з 4000 мёртвых адрезана. Drawbridge Cupid полностью працуе. Значит, што Ghost Мехі і BT менш небяспечныя, чым звычайна. Прасцей тады рабіць даставы. А адключыць гэта APES падключаны з 4000 мёртвых, толькі некаторыя фішкі Cupid працуюць. Гэта значыць, што Мехі, Ghost Мехі і BT будуць больш небяспечнымі, будуць больш небяспечнымі нават перад тым, як яны былі дагэтуль, то бок ускладнёны рэжым. Я не жадаю, я шчыра, я жадаю рабіць проста даставачкі і тупіць. Таму гэта самае. Так, у мяне сябар прыкладна за 40-45 прайшоў. Яму не падабаўся геймплей, ён пушыў сюжэт. Ну, калі пушыць сюжэт, там, ну, значна менш. Калі вы сядзіце, я бы яшчэ... Я нават трошкі сябе падскараў, таму што я разумею, што глядзець даставы, толькі даставы, дадатковыя квесты, пакуль там не з'явіцца адна катсцэна на тыпу 10 дастаў. Гэта, ну, калі вам вельмі хочацца, то калі ласка. Давайте Cupid пакідаем уключоным. Я жадаю сабе чыловы нейкі геймплей. Файны груз дастаўляў. Трэба пераспаць струнай, добра. Пачакайце, новы эпізод, адзін дзень. Ну, гэта, я так разумею, ёсць канец гульні, калі мы можам рабіць, што пажадаем. Але ён сказаў, што яму гульня спадабалася як тактычны шутер. Не, ну, зноў жа, я падтрымліваю, я за такую ідэю, што
няма правільнага спосабу гуляць у гульні. Калі штосьці ў гульне, калі гульня падабаецца, рабіць што заўгодна. Калі вам падабаецца нейкі стыль праходжання і нават калі ён быў не запланаваны, калі ласка, рабіце як падабаецца, таму што гэта правільна, значыць вы правільную рэч робіце. Няма правільнага спосабу гуляць у гульні. У нас яшчэ 2 месца, дарэчы, не падлучаны. Мне цікава, што будзе, калі мы іх збярэм. Гэта самае. Гарбуза каточка ўсё яшчэ няма. Так. Я прывёз груз да гэтага сховішча, але тэрмінал сказаў, доступ быў заблакаваны Cupidом Drawbridge. Я не ведаю наконт тэхналогіі, але мяне гэта трошкі клапоціць. Я пачакаю пакуль гэта да гэтага самага для паляўнічага на прывідаў, у яго чамусьці заблакаваны доступ. Невядома чаму. Я агрэсіўна не пралайкаў Хікса яшчэ адзін пост. Так, ладно. Іду на праверку. Ўсё успакоілася, так што я збіраюся пойду праверыць свайго дзіцёнка у F8 Terminal Fortnite. Томору сказала, што пойдзе са мною, так што яе не будзе некаторы час. Адпачывайся. Добра. То бок зараз гэтае самае Рэйні і Томорроу будуць у Фортноце. Наш Хартман вярнуўся да сваіх даследаванняў назад у сваю лабараторыю. Так, дзякую за дапамогу. Дай Хартман і Тарман будуць усё яшчэ дапамагаць на Магеллане. Так. Дзесьці пачынаюць красці. Хтосьці крадзе грузы, таму яны нават пачалі адзначаць месцы, дзе грузы крадуць у асноўным. А што ў Бібі Подзе? Трэба паглядзець. Але мне падаецца пусты проста. Кадзі мог бы даць і залу пагуляць, дастаўкі парабіць. Я думаю, гэта неблагі варыянт для яшчэ адной часткі, але мне падаецца, нешта мне падаецца, Кадзіма чалавек па тыпу 2-3 частак максімум. Я не думаю, што яму падабаецца. Ён не будзе рабіць. Маё меркаванне, карацей. Я думаю, што Death Stranding працягне сваё жыццё як сусвет, але ў нейкім пэўным іншым выглядзе. Самае ленівае, што Кадзім можа зрабіць, гэта гісторыю пра Лу. І ён гэтага не зробіць. Ён у канцы закінуў гэтую вуду, што тыпу, вось яна Лу, Томорроу там дастаўкамі ўсё яшчэ займаецца значна пазней. Я думаю, што Кадзіма можа нават прадаваць гульню як гульню за Томорроу, але гэта будзе гульня аб іншым. Хутчэй за ўсё, прям іншая гульня. Я думаю, яму хапіла Death Stranding. Але ён можа, залежыць зноў жа, што там па грошах у яго атрымліваецца. Падумала, атрымоўваецца, Лу увесь час давала трандзюрэй Хіксу. Так? Па сутнасці, акрамя вось гэтага нечаканага нападу на гэтым самым, на караблі, яна кожны раз яго перамагала. Мне падаецца, што ён скончыў гісторыю. Гісторыя сама 100% скончана. Прям 200 разоў. Да забіць сама ў апошняй бітве, а далей залу гуляеш. О, гэта было бы так дрэнна. Я не ведаю, мне так... Калі, ведаеш, калі тады 2 часткі Death Stranding'га, апагей 2 частак Death Stranding'га у тым, як чалавека забіваюць на праходзе на працягу 2 частак. Я не ведаю. Це не настолькі шалёная рэч. Я бы не жадаў, каб сама забівалі. Чаго, а можна, калі ласка, без гэтага? Можна, калі ласка. Можна не... Звычайна забіваць галоўнага героя альбо ў хорарах, альбо ў гераічным эпасе. Таму што гэта такі вось сюжэтны троп. Але не... не. Было бы занадта жорстка. На пенсію правіць так. Цудоўна.
Here's to many more exciting adventures. Мені б хотілося шчыра, мне не хапіла толькі маці з першай частцы тут. Я разумею, што хутчэй за ўсё абмежаванне ў акторкі нейкія, можа быць, па часе там што-небудзь яшчэ, таму што яе не было па сутнасці ўсю гульню. Але мне прям не хапае яе. Мне вельмі падабаўся яе персонаж у першай частцы. That doll is a gift from Tarman, by the way. A pumpkin-shaped О! catcher. Since it's Halloween. A pump catcher, as it were. While carved pumpkins are considered a classic Halloween decoration, Вось. turnips were На originally Halloween. the vegetable of choice. The tradition is rumored to have its roots in a figure known as Stingy Jack from Irish folklore. Let me summarize his tale. Я зараз вернуся по чаті і почитаю, бо я зараз слухаю Долмана. Jack caught the eye of the devil himself, but Jack turned the tables and tricked the devil, forcing him to accept a deal that spared Jack's soul and paid his bar tab in full. Because of this deal, when Jack finally died, he was spared the fate of the wicked and wasn't sent to hell. But heaven would not accept him either. And so his soul wanders the lands in between, with only a glowing ember given by the devil to light his way. Such is the origin of the Він jack-o'-lantern. літерально розказує хеллоуінське сенс Хеллоуіна. But fear not, Sam. I don't think Stingy Jack will be banging on the door of the Magellan asking trick or treat. Так, у мяне, дарэчы, на эмацыйным узроўні няма пачуцця нейкай кульмінацыйнай развязкі. Мы ішлі ратаваць і проста выратавалі, і ўсё скончылася. Мы спынілі тое выміранне, але яно ўспрымалася як нейкая дадатковая мэта. Галоўнае было ратаваць Туморроу. А вяртанне Лу Туморроу вельмі моцна перабіў сыход Фрэджайл. Недастаткова моцна, не хапае нейкага выбрасу эндорфінаў. Магчыма, магчыма. Не тое, каб скажу, што мне прям я нейкі... як гэта... А ён сказаў пра ўпрыгожванне, вось яно. Не тое, каб я прям адчуў нейкі прям выхад у канцы, таму што яго просто няма. Ну, прыгажосць. Кайфовы. Вось не тое, каб прям выхад у канцы быў. Я скажу, сапраўды яго няма, вы маеце рацыю. Я як бы не спрабую гэта газлайціць вас тут. Яно сапраўды і быццам бы няма. Дарэчы, ака, як магу я браць фоткі зараз? Мне ўсё яшчэ ўсіх прапануюць, альбо як гэта магчыма? Нікога ж няма. А, ўсё ж такі даюць, тыпу... Зараз у гэтым кантэксце гэта трошкі сумна. Даць фото? Аддаў фото Туморроу. Так. А, у гэтым выпадку гэта як успамін. Зразумеў. Не, гульня ўсё ж такі з павагай ставіцца. Яму трошкі гэта... як быццам бы прыбачылася. Давайте яшчэ. Я яшчэ раз жадаю сабе фотку пакінуць нейкую. Так, давайте пакінем гэтую фотку. Трун, чакай, я нікуды не спяшаюся. Не, ну насамрэч спяшаюся, працаваць патрэбна будзе. Фото засталося, мне ось цікаво. Дадалося, то бок, ну, яно як успаміны такія застаюцца. Так, у мяне ёсць што-небудзь новенькае, прям новенькае. У нас яшчэ шмат контента, які можна парабіць, вось гэтыя маскі, якія я, вядома, апранаць не буду, нахрен ідзе. Заплечнік? А, там, дакладна, там дэкарацыя яшчэ адна была. Панчык быў. Вось он, за сканчэнне гульні. Фармим лайки на Tomorrow. Ну. Did you manage to take a good photo? Так, это яго каментар на фотаграфію. Давайте ідем. Наконт труны, патлумачце. Што патрэбна зрабіць? Труна. Вы бачыце, я казаў, што я забуду пра гэта. Але пачакай, блин, я не памятаю.
Я не памятаю. Мне падаецца, я гэтае пытанне ўжо неяк разбіраў. Так, узять, раздрукаваць труну. Ёсць. Раздрукавалі. Выгрузілі. Прычапіць да Сэма. І пайсці ў Вестфорд Нот у Аўстраліі і паспаць перад раздатачным цэнтрам. Вестфорд Нот. А, то бок яшчэ і месца патрэбна канкрэтнае. Давайте гэты самы адпраўляем нас у Вестфорд Нот. Ось она. Есть? Так, проехали. Правильно? Мы еще пакуль по плану робим. И засыпаем. Спим. Монорейка. Уже трошки забыўся, што такое магчыма. Что? Ну, дарэчы, калі б гэта адбылося да канца гульні, то гэта была бы магчымая падзея, правильно? Зараз то мы разумеем, што гэта просто кадзімаўшчына, карацей. Чакайце-ка. Ну гэта ж кошмар просто, правильно? О, божукна. Іу. Добра, я зразумеў. Так. А чаму я ў ім схавацца не магу? Чаму гэта немагчыма? Ну, тыпу, я павінен яго адчапіць, альбо што? Не, это... А чаму я хавацца ў ім не магу? Там же ёсць эта здольнасць, так? У гэтай лакацыі гэтага рабіць нельга. Ну ладно. А, ну там зразумеў, выбачаюся, там же занята. Толькі на варожай тэрыторыі можна хавацца. Зразумеў, окей. Так, чат, што мы яшчэ маглі бы зрабіць такога? У нас ёсць даставы. У нас есть доставы. У нас есть... Насамрэч хапае просто пацвердзіць, што мы прывезлі грузаў. Есці оно было. Вось тут? Правильно? Не, тут чамусьці няма. Мы тут давно не былі. Давайте до механіка зараз катаемся. До інвентара, выбачаюся, до інвентара. Мы тут поблизу. Просто покатаемся. Потому что, по сутнасці, я не паспею зрабіць там прям нейкую сур'ёзную доставу зараз. У меня часу не будзе. А вось бывае час на дашце, гэта цудоўна, ну, на труне. Труне? Труне? Неважно. А вы видите, там реально Сикс зараз.
Ну ладно, не зараз уже немагчыма, але видите, калі б быў. І мы такі на ім катаемся. Я думаю, гэта ачмурэннейшы транспарт. Таму што зараз, калі вось у лейтгейме, гэта прям ідэальны транспарт, мне падаецца. Максімальна мабільны, не абмежаваны нічым. І, па сутнасці, калі жадаеш, тады і злазіш, ты як бы, ну, рэальна самая воля гэтага самага перасоўвання атрымліваецца. Адзінае, што я, падаецца, я без экзашкелета, так? Вось адзіны касяк. Бо зараз можна было бы позабіраць гэта ўсё. У мяне і вазочка няма. Ну, такое. Ладно, давайте як ёсць, разбіраем. Мне вельмі гук зараз разваліўся, калі у вас все нормально. Мне падаецца, мне навушнікі просто час часу фігню нейкую робяць. Вам нормально, а мне вось гук разваливаецца прям. Што? Доступны новы апдейт. Каб атрымаць доступ до сервера, калі ласка, залогіньтеся. Ну ладно, гэта мы уже пакінем на наступны раз, я уже пералагініцца зараз не буду. Усё, я больше забраць нават не могу. Давай сам. Що ти робиш? Давай. Оп. Файненько. Ну, я ведаю, что мне не потрібно новый сервер логиниться. Я не буду перезапускать гульну. Тут грузы есть. Не, давайте забьем. Я это этому инвентару завязу. Посмотрю, как кто-то еще довез. Так, заўважце, што гэта быў сон Сэма, таму хіксава фіксацыя на Сэме тут ні пры чым, гэта ўсё Сэма выдумкі. Можа быць, ён поўнасцю ўсё прыдумаў сабе, правильно? Так, ніякага хікса няма. Дарэчы, мне падаецца, варта было б даць магчымасць і Нілу падзейнічаць у фінальнай бойцы. А тое ягонай гісторыі таксама неяк не хапае нейкай кульмінацыі. Я не ўпэўнены наконт таго, што варта было бы. Вось, ён як бы паказваўся, у чым яго сэнс, ну як бы ён распавёўся. Тут хутчэй такое, я скажу, што другая частка, ну, скажем, мне не хапіла, можа быць, у першай частцы у мяне было бы такое ж адчуванне, як вы зараз апісваеце, калі б у канцы не вызначылася, што гэты самы, як ён, божухна, Матс Мікельсен, карацей, што ён тата Сэма. І што Сэм, насамрэч, Бридж Бэйбі, гэта яго прасочванне. Вось гэты момант, ён быў такі, настолькі выбіваў нечаканасцю, што пакідаў вельмі файныя адчуванні, і ты, як бы, любыя іншыя моманты, якія, скажем так, не склаліся ўдала, яны ўжо не настолькі кідаліся ў вочы. Ось. Там тое, што дзесьці штосьці гісторыя не закрытая. Але першая частка даволі доўга закрывае гісторыю ўсіх персанажаў і вельмі уважліва да гэтага ідзе. А это ўсё таму, што ты ў тым кашмары Хікса браў. Нагадаю, якім... кашмары, тыпу... Зразумеў. Так. Узгадаў той кашмар. Я забыўся ўжо пра яго ўвогуле. Дыстанцыйная граната, стан граната. Не тое, каб яна мне патрэбна была. І гранатамі карыстаюсь толькі, калі ўжо адкрытая бойка пайшла. Мне б на стол з больш рэчаў. Так, гэта было вельмі моцна. Я скажу, першая частка бы адчувалася бы трошки пуставатай канцоўка. Без гэтага. Просто я не думаю, што можна такі ж самы хітрык паўтарыць другі раз. Вось.
А з Tomorrow, тое, што Tomorrow дачка Сэма, мы і калі здагадаліся. Мы, як толькі сустрэлі Tomorrow, па сутнасці на наступны стрым я пачаў казаць пра гэта самае. У мяне з'явілася такая ідэя, ну я там гульню выключыў, і у мяне з'явілася ідэя, што гэта можа быць усё звязана. І гэта скіп Лу. Мы гэта прапрацоўвалі як ідэю і потым пакінулі. Можа быць, для кагосьці, хто не здагадаўся да гэтага, гэта прям моцны удар, прям, ну, тыпу, вау, не халеры сабе. А вось. Але адна вот у мяне пачалі з'яўляцца сумневы, таму што гэта настолькі тыркалі ў нос. Ну, як бы, гэта здагадка другога ўзроўня, я апісваў ужо, як можна вылучыць, тыпу, Кадзіма робіць такія 3 штукі. У гэтай частцы, дарэчы, 3-го ўзроўня я бы не назваў, што ёсць. З Дайхардманам, дарэчы, таксама накідваліся даволі відавочныя штукі, і там таксама гэты сюжэтны твіст. Не, пачакайце-ка, ёсць 3. Ну, ладно, Fragile для мяне 3-й ўзровень, таму што я не мог спалучыць. Ну, тыпу, у мяне была ідэя, што нешта не так, але што не так, я зразумець не мог. Так што, па сутнасці, смерць Fragile, гэта і ёсць, гэта вось 3-й момант. Толькі ён сумны, ты не вельмі шчаслівы, што ты яго раскрываеш. Так вось, што будзе, калі абраць іншы голас для Чарлі? Гуня проста не дасць табе абраць іншы голас. То бок, па сутнасці, тады было б вельмі відавочна, што гэта Дай Хардман. Калі б я не абраў Дай Хардмана, то я бы... у мяне былі б больш сумневаў, у мяне было б менш сумневаў, што гэта Дай Хардман. Прям гэта было бы прям палілася бы. You can't be serious. Adding remote detonation functionality was a pain in the ass. Though, in hindsight, I suppose it wasn't the most original idea. Still, there is no disputing its effectiveness. Use it, and you'll agree. Well, I guess this is what I get for trying to impress you. I was too eager to prove myself. Занадта разумна пра ўсе павароты адразу здагадваўся. У мяне часта ёсць дагадкі, я дзялюся імі з вамі, але трэба разумець, я ўсё яшчэ для мяне гэта тыпу скажем так, для мяне вялікая дарога ад таго, што я здагадаўся, у мяне ёсць дагадка, і ад таго, што я ведаю. Па тыпу здагадка і веды гэта прям мільён кіламетраў паміж двумя гэтымі рэчамі. Для мяне гэта ўсё роўна было сюрпрызам. Тыпу, тое, што Дай Хардман і гэта Чарлі, гэта для мяне сюрпрыз. За тое, што Tomorrow, гэта дачка Сэма, гэта ўсё роўна сюрпрыз. Гэта у мяне складвалася цудоўная тэорыя, але я разумею, што гэта я будую сабе, ну, па тыпу штукі на інфармацыі, якая ёсць. У той момант, калі я здагадаўся, такі, было бы прыкалдэсна, калі б гэта так было, але гэта не факт. Далёка не факт. Я думал, што Tomorrow дачка Люсі. А што гэта адна Лу, вось гэта было сюрпрыз. Ну, у мяне як бы праскоквала такое, але гэта як тэорыя. Проста магчымыя варыянты. Тыпу, калі ты... Ну, калі я разважаю пра некаторыя варыянты, проста гучу магчымыя варыянты часта. Якія проста могуць складвацца ў гісторыю. Але не факт, што гэта праўда. Гэта ніколі не ведаеш дакладна, пакуль у цябе няма ўсіх кавалкаў інфармацыі. Потому што калі рабіць гэта занадта рана, то ты, па сутнасці, проста сам сябе прыдумаў гісторыю, а потым такі, блін, цудоўна, калі яна супадае з рэальнасцю, але прыемна адчуваць сябе разумным, але гэта таксама і шлях, як бы, такі, трошкі дурны. Так, мы там чагосьці паднабраліся, я вам скажу, прям... усялякай лухты. Давайте яшчэ на бордзе гэтым пакатаемся, параздаем, куды мы можам. І у нас ёсць што даставіць у Вестфорд Нот, паблізу тут. Ёсць... гэта далёка. Абсерваторыя далёка, гэта таксама далёка. Давайте у Вестфорд Нот скатаемся з гэтым грузам, які у нас ёсць. Так... Я працягваю выглядзець шанку, так што вы бачыце, калі я там нешта б'юся. Мне, дарэчы, не тое, каб... Мне даволі нармальная колькасць гэтага самага Хералія. Я не думаю, што мне прям патрэбна яго зараз збіраць, але раз уж я тут. Чому бы не, правильно?
А яшчэ Дайхардмана можна было заўважыць гуляючым па дзеючым Магеллане, у тебя не было такіх момантаў. Сур'ёзна? То бок ён мог, вось калі я хаджу паміж пакоямі, ён там мог проста па тыпу тупаць туды-сюды. Гульня такая, гэта такі сакрэт, які ўсе ведаюць. Карцей, можаш не замарожыцца. Мне больш за ўсё тады спадабалася сам-то на Магеллане не той, каб шмат часу праводзіць, так? А вось астатні это амаль увесь час на ім. І ўсе такія, блін, Тарман, ты ведаў? Няўжо? І было бы яшчэ смешна, калі бы рэальна ён там просто тусіў туды-сюды. І ўсе прям такія, о, блін, няўжо, не можа быць такога. Давайте давязем гэты груз. Я тут як адбіты катаюся. О, чакайце, што гэта? Бачыце, гэта залатое нешта? А, гэта маленькія па тыпу як... Боже, знаете, там нешта небяспечнае, як піянкі, нешта такое. Біцішныя піянкі. Я, можа, паспяшаўся, можна было пазней вылезці. Так, давайте пазней. Вось тут. У рэжыме фатаграфавання ён часам праходзіць у дзвярах, калі на лесвіцы фатаграфуеш. Настолькі без паліва, так? Так, ну я зараз больш хто, я больш чылю. Мы у панядзелак тады будзем займацца, мы ўсё яшчэ пагуляем у Death Stranding. Заўтра у нас, дарэчы, што ж у нас перамагло? Мне зараз з галавы вылецела. А што у нас за пераможца? Не за Medium? Не, пачакайце-ка. Я зараз пагляджу. Так, гейм. Пачакайце-ка, не. Пераможца. Так. Пераможца, гэта не тое. Я сам самі камандамі ўжо заблытаўся. Так, Готика. Готика першая, дакладна, з галавы вылетела. Так, заўтра гуляем у Готику першую. Так што займаемся гэтым. У панядзелак будзем гуляць у Death Stranding, будзем рабіць дадатковыя заказы. Просто падарожнічаць, трошкі чыліць. Адчынім поўнасцю Аўстралію, паглядзім, што будзе за тое, што мы закрыем усіх людзей. Ну, закрыем. У сэнсе закрыем тую хрень, якая у нас у Магеллане вісіць. Паглядзім, што гэта дасць, мне цікава. Вось. На Broken Age адправляецца 9500, дзякую вялікі. Такі вось план у нас на панядзелак. Заўтра Готика першая, яна ўжо была праверана, яна працуе, так што ўсё ў парадку. І у пятніцу, як звычайна, мы гуляем штосьці па галасаванню, што ў нас апынецца на першым месцы заўтра ў чацвер. А на гэтым я буду скончваць. Цудоўна прайшлі Death Stranding 2, я вас віншую. Я зараз буду перадаваць вас далей, я пагляджу, хто у нас чым займаецца, а сам пайду працаваць. Бачу, што ўсе на месцы зараз гуляю Hollow Knight. Я не памыліўся? Не памыліўся. Зараз усе на месцы ў Hollow Knight. Я перадам вас да яго. Я жадаю вам добрага дня. Жадаю вам добра папрацаваць. Добра адпачыць усяго адразу. Зараз сярэдзіна тыдня, і таму тут яшчэ крыху-крыху, і канец ужо будзе. Мы амаль дабраліся. Добрага вам дня, да пабачэння. Пабачымся заўтра.